І па 6 днях узяў Ісус Пётру, Якуба і Яна, брата яго, і завёў іх асобна на высокую гару. І перамяніўся перад імі, і аблічча яго заззяла, як сонца, а адзенне яго сталася белым, як святло. І вось паказаліся перад імі Маісей і Ілля, што размаўлялі з ім. А Пётр, звяртаючыся да Ісуса, сказаў: «Госпадзе, добра нам тут быць. Калі хочаш, зробім тут 3 палаткі, табе адну, Майсею адну і Іллі адну». Калі ён яшчэ гэта гаварыў, вось светлае воблака закрыла іх. І вось голас з воблака, які казаў: «Гэта сын мой улюбёны, у якім я маю ўпадабанне, яго слухайце». І чуючы гэта, вучні ўпалі на твар свой і надта спалохаліся. І падышоў да іх Ісус і дакрануўся да іх, кажучы: «Устаньце і не бойцеся». І падняўшы вочы свае, яны нікога болей не бачылі, адно самога Ісуса. І калі сыходзілі з гары, загадаў ім Ісус: «Нікому не кажыце пра ўбачанае, пакуль Сын Чалавечы не ўваскрэсне». І пыталіся ў яго вучні, кажучы: «Чаму кніжнікі кажуць, што Ілля мае прыйсці раней?» А ён, адказваючы, гаворыць: «Ілля сапраўды прыйдзе і направіць усё. Але кажу вам, што Ілля ўжо прыйшоў, і яго не пазналі, але абышліся з ім, як хацелі, і Сын Чалавечы будзе ад іх цярпець». Тады зразумелі вучні, што ён гаварыў ім пра Яна Хрысціцеля. Калі яны прыйшлі да народа, падышоў да яго чалавек, упаўшы перад ім на калені і кажучы: «Госпадзе, памілуй сына майго, бо ён лунатык і шмат пакутуе, часта падае ў агонь або ў ваду. Я прывёў яго да тваіх вучняў, але яны не маглі яго аздаравіць». Ісус жа, адказваючы, гаворыць: «О, род няверны і пераваротны, як доўга буду з вамі, ды як доўга буду вас цярпець? Прынясіце яго сюды, да мяне». І насварыўся на яго Ісус, і дэман выйшаў з яго, і ў тую гадзіну хлопец паздаравеў. Тады патаемна падышлі да Ісуса вучні і кажуць: «Чаму мы не маглі выгнаць яго?» А ён кажа ім: «З прычыны вашай няверы, бо сапраўды кажу вам, калі б вы мелі веру, як зярнятка гарчычнае, сказалі б гэтай гары: перайдзі адсюль туды, і пяройдзе. Нічога для вас не будзе немагчымага. Гэты ж род выганяецца толькі малітваю і постам». Калі яны знаходзіліся ў Галілеі, сказаў ім Ісус: «Сын Чалавечы мае быць выдадзены ў рукі людзей, і яны заб'юць яго, і на трэці дзень ён уваскрэсне». І засмуціліся яны моцна. І калі яны прыйшлі ў Кафарнаум, падышлі да Пётры тыя, што збіралі дыдрахмы, і сказалі: «Настаўнік ваш ці заплаціць дыдрахму?» Ён сказаў: «Пэўна». І калі ён увайшоў у дом, папярэдзіў яго Ісус, кажучы: «Як табе здаецца, Сімоне, валадары зямныя з каго бяруць чынш або падатак, са сваіх сыноў ці з чужых?» Калі ж той адказаў: з чужых, сказаў яму Ісус: «Значыць, сыны вольныя. Але каб мы іх не згоршылі, ідзі да мора і закінь вуду, і тую рыбу, якая першая трапіцца, вазьмі і, адкрыўшы ёй рот, знойдзеш статыр. Узяўшы яго, дай ім за мяне і за сябе.